Добрый вечер, шановное господарство. 25 лютага на календары в эфиры Белсат Зум. З вами Зміцер Міцкевич. І сёння, як звычайна, вас чакае цікавая аналітыка на актуальныя тэмы. Пачынаем. Навошта Качанова чытала вершы Лукашэнку на сустрэчы ў кадравых пытаннях? Ці ёсць месца Беларусі ў перамовах паміж ЗША і Расіяй? Беларусы, не гледзячы на ўсе забароны, паляць траву, чым выклікаюць пажары па ўсёй краіне. Лукашенко найбліжэйшым часам вызначыцца са складам свайго ўраду. Планы узурпатара анансавала старшыня Савету Рэспублікі Наталья Качанова пасля сустрэчы ў Палацы Незалежнасці. Лукашэнку ж чыноўніца распавяла пра дзейнасць адмысловай камісіі ў фармаванні ўраду. Хаця ачольвае гэты орган не яна, а кіраўнік лукашэнкаўскай адміністрацыі Дмітрый Крутой. Паводле Лукашэнкі фармаваць ураду Беларусі пачалі яшчэ да ягоных псеўдавыбараў, што прайшлі сёлета 26 студзеня. Мы постепенно формировали правительство до выборов несколько месяцев, полгода, а где-то год, назначаем министров и так далее. Гаворачы агулам пра органы ўлады, Лукашенко перасцярог, варта, цытата, не ўчыніць чахарды пры прыняцці тых або іншых заканадаўчых актаў. Пільнаваць парадак мусіць экспертная рада пры гэтак званым Савеце Рэспублікі, якую ачольвае Наталья Качанова. Гэтую інстанцыю стварылі яшчэ ў 2021 годзе на даручэнне Лукашэнкі. І, уласна, гэтую сустрэчу мы зараз абмяркуем з нашым госцем. У нас на сувязі Артём Брухан, намеснік прадстаўніка па транзіце ўлады аб'яднанага пераходнага кабінету. Артём, добрый вечар. Добрый вечар. Вось адразу пытанне такое непасрэдна пра Качанову. Наколькі зараз яе ўплыў увогуле в апараце Лукашэнкі вялікі, і ці яна захоўвае па-ранейшаму моцныя пазіцыі, альбо хтосьці яе пасунуў? Ведаеце, даволі цікавая сёння вось гэтая з'ява адбылася, што Лукашенко запраціў менавіта Качанову, бо па словах камісію вось гэтую па прызначэнні ўраду, па абмеркаванні склада ўраду узначаліў ўсё ж такі Крутой. І гэта сведчыць пра тое, што паміж імі ідзе такая нейкая апаратная барацьба. І Лукашенко не хоча зрабіць стаўку на кагосьці аднаго. Ён вось паміж імі трохі гуляе, то спачатку Круты выходзіць наперад, цяпер Качанова, бо раней Качанова была такой, уласна, фаварыткай, якая заўсёды была на першых, на Белце заўсёды фігуравала, такія палітычныя каментары давала, дзесь там у Маскве сустракалася, што нават гэта парадзіла такую тэорыю змовы, што вось яна будзе наступная пераемніца, што яе там у Маскве ўзгаднілі і гэтак далей. Але даволі хутка яе задвінулі, яе палітычны і апаратны ўплыў паменшыўся, а падчас выбараў гэта было асабліва відавочна. То бок яна не шмат чаго рабіла, не шмат ніякіх заяваў, а вось Круты падняўся ў гэты час, і адміністрацыя больш, канешне, такія пытанні вырашала. Але зараз на ўсялякі выпадак, мне падаецца, вось гэтая сустрэча, гэта магчымасць для Лукашэнкі прадэманстраваць, што ён будзе балансаваць паміж усімі вось гэтымі ветвямі ўлады, як кажуць, да? Ну, ось, то бок адміністрацыя гэта, канешне, ключавая структура ў кадравых пытаннях, але так ці інакш, у любым выпадку ён будзе таксама з Качановай абмяркоўваць гэтыя пытанні, яна будзе захоўваць свой апаратны ўплыў. Але зразумела, што ён, канешне, паменшыўся. А вось такое пытанне, навошта яна ўвогуле яму прыносіла гэтыя кепскія вершы пра Лукашэнку? Гэта проста, каб паказаць нібыта всенародную падтрымку, то бок паказаць, што вот Александр Григорыч, глядзіце, маўляў, людзі там пра вас нават вершы пішуць. На беларускай мове. Вось цікава, дарэчы, з'ява. Мне падаецца, Качанова тут спрабуе, ведаеце, глядзець, куды дзьме вецер. І вось калі яна бачыць, што ідзе такая стаўка больш на нейкую гульню пра незалежнасць, пра больш размовы, пра гарантаванне таго, што Беларусь будзе незалежнай, яна сапраўды паспрабавала вось пачуць гэты вецер, прынесці вось такі верш да Лукашэнкі, то бок прадэманстраваць асабістую лаяльнасць, прадэманстраваць тое, што вось людзі ёй давяраюць, з ёй сустракаюцца, што яна мае нейкі палітычны ўплыў, ну і прадэманстраваць, што я іду ў агульнай канве палітыкі. Палітыка можа змяняцца, і я вам лаяльная цалкам і поўнасцю. Я думаю, што гэта таксама такая спроба, ну, не зляцець з гэтага, ведаеце, карабля, каб не аказацца за бортам прыняцця нейкіх рашэнняў. А вось все гэтыя флешмобы па дэманстрацыі всенароднай падтрымкі Лукашэнкі. Таму што мы бачым, нават гэта так званая праверка боегатовасці ператварылася ў такі флешмоб, яны там масава запісваюць гэтыя відэа, маўляў, мы там ідзем прэзідэнта бараніць і гэтак далей.
Хто гэта ўсё прыдумляе? Мне цікава, гэта можа быць ініцыятыва знізу, альбо рэальна там нейкая Качанова ці Эйсмонт сядзяць і думаюць, як бы лішні раз паказаць сваю лаяльнасць, ну і таксама прадэманстраваць нібыта всенародную падтрымку Лукашэнкі яму самому. Ну не, відавочна не знізу. Гэтыя ініцыятывы яны ініцыююцца з адміністрацыі Лукашэнкі, і гэта ўсё перадвыбарчая кампанія была даволі моцная, даволі велізарная. Ну і адказная за гэтую кампанію была вось тая каманда з адміністрацыі Лукашэнкі, гэта Круты, гэта Наталья Пяткевіч, таксама хутчэй за ўсё Наталья Эйсмонт была ўключана. Я думаю, нават Качанову адціснулі, бо 20-й год гэта быў яе асабісты правал, яе больш ніколі не дапусцяць да пытанняў, звязаных з паліттэхналогіямі, крэатывам і гэтак далей. І будуць больш на такія другія накірункі накіроўваць, але пры гэтым яна кадравы ўплыў захавала, на ўплыў на прызначэнне кадравы і апаратны ўплыў. А вось менавіта гэтыя крэатыўныя, як кажуць, ідэі, конечно, яны фарміраваліся ў гэтым штабе, і тут бачны падыход, даволі прафесійны, там і Марат Маркаў, хутчэй за ўсё, быў уключаны ў гэты штаб, магчыма, той самы Рыжанкоў яшчэ трохі быў задзейнічаны ў гэтым. Гэта вось каманда тых людзей, якія паспрабавалі правесці такую сапраўдную моцную палітычную кампанію, і ў нейкай ступені яна ў іх атрымалася, бо яны інфармацыйную прастору проста завалілі гэтым крынжом. Ну, але вось яшчэ цікавы момант, калі вярнуцца да першапачатковай тэмы абмеркавання. Кадравыя пытанні. Наколькі ўвогуле вялікі кадравы рэзерв цяпер у рэжыма, ідзе яму браць гэтыя новыя кадры, там, маладых, ну, пра якіх Лукашенка неаднаразова, дарэчы, узгадваў. Ці ёсць у іх увогуле магчымасці зараз запоўніць гэтыя, скажем так, кадравыя дзіркі, якія ў іх відавочна паўтвараліся, і кім? Я думаю, так яны будуць думаць, што трэба рабіць стаўку на рэгіянальныя кадры. Яны будуць цягнуць нейкіх перспектыўных людзей у іх разуменні з рэгіёнаў. Бо сапраўды вельмі моцных кадраў у цэнтральным апараце зараз ім не хапае, і гэта бачна. Гэта бачна па тым, што шмат міністраў сядзяць шмат год, і іх некім змяніць. Але так ці інакш, гэтая сённяшняя заява Лукашэнкі, да і каментар Качанавай сведчыць пра тое, што сапраўды нас чакае ператарахнуць яны ўсё ж такі так ці інакш урад. Зразумела, што тых міністраў, якіх прызначылі там паўгады таму, год таму, яны застануцца хутчэй за ўсё на сваіх пасадах, але там частка ўрада гэта тыя людзі, якія былі прызначаны ў 20-м годзе, ў 18-м годзе, даволі даўно, іх хутчэй за ўсё знімуць. І вось на іх месца будуць прыходзіць ужо іншыя людзі. Вось гэта змена пакаленняў. І гэта хутчэй за ўсё, я думаю, яны будуць рабіць стаўку на тых людзей, якіх яны там вырошчвалі апошнія 2-3 гады, цалкам лаяльныя, якія прайшлі вось гэтую перыяд цалкам, ну, не прадэманстравалі ніякай такой там іншадумства, ніякага такога. Гэта будуць цалкам салдаты Лукашэнкі. Іх кадравы патэнцыял будзе ўжо выклікаць іншыя пытанні, там адукацыя, там кантакты, сувязі там са знешнім светам, гэта іншае. Але так ці інакш стаўка будзе ў любым выпадку рабіцца на лаяльнасць, а не на прафесійнасць. Ну і, конечно, будзе хутчэй за ўсё змена кіраўніцтва Савета міністраў. То бок ён так намякнуў пра тое, што не ведаю, конечно, ці застанецца Галоўчынка ці не ўсё ж такі, але я думаю, частка віцэ-прэм'ераў, а можа нават і ўсе віцэ-прэм'еры, акрамя там 2, там Шулейкі, хутчэй за ўсё будуць зняты з пасаду, будуць нас чакаць новыя віцэ-прэм'еры. Дарэчы, пра салдату. Як увогуле уплывае на хімію ўнутры калектываў і агулам на якасць працы гэтага дзяржапарату ўсё большая колькасць там сілавікоў? Таму што мы бачым, што пастаянна гэтых людзей падцягваюць на розныя пасады, то тут, то там, іх адсотак і, адпаведна, ўплыў павялічваецца. Ведаеце, калі я яшчэ працаваў, таксама на шмат якія пасады прызначалі былых сілавікоў, і гэта, я не ведаю, як такое яно адбывалася, але гэта былі не самыя лепшыя спецыялісты-супрацоўнікі. Бо яны не прывыклі працаваць насамрэч. Вось, бо сапраўды гэта ж не тая праца, дзе трэба працаваць. Гэта, ну, служба. Вось, і сапраўды гэта будзе ўплываць на тое, што нагрузка на тых спецыялістаў, якія сапраўды з'яўляюцца спецыялістамі ў сваёй сферы, прайшлі там велізарны шлях па сваёй сферы, на іх яна будзе павялічвацца, бо той будзе не спраўляцца. Але кадравы рост будзе ў былых сілавікоў, бо яны прадэманстравалі лаяльнасць, яны апора гэтага рэжыму, так ці інакш. І сапраўды на вось гэту хімію гэта будзе ўплываць не найлепшым образам, але вяртаючыся да базавага тэзісу,
галоўная лаяльнасць. Не ідзе зараз размовы пра спецыялістаў, пра прафесіяналаў, пакуль ідзе лаяльнасць, бо па маім меркаванні вось гэтыя ўсе заявы пра тое, што трэба больш паўнамоцтвам даваць мясцовым выканкамам, што трэба змену пакаленняў праводзіць, гэта ўсё сведчыць пра патэнцыйны падрыхтоўку да транзіта ўлады. І вось падчас транзіта ўлады не трэба табе моцных спецыялістаў і экспертаў, табе патрэбны лаяльныя людзі, якія забяспечаць гэты транзіт улады. Ну, раз ужо загаварылі пра гэты транзіт улады, якія яшчэ ёсць знакі таго, што ён можа адбывацца, ну і ці рэальна Лукашенко разглядае нейкі свой такі сыход у бліжэйшай будучыні, ці ён рэальна можа сабе ўявіць, што ну вот я, маўляў, пакіну сваю пасаду, а тут без мяне ўсё не разваліцца. Таму што ў мяне складваецца ўражанне, што ён якраз з тых людзей, якія хочуць кантраляваць абсалютна ўсё і абсалютна вручную. Я згодны, але мне падаецца, ўзрост тут уплывае. То бок яму ўсё складаней кантраляваць усё ўручную, ўжо не хапае сілаў для гэтага, бо гэта сапраўды даволі такая складаная праца, кантраляваць усё цалкам 24/7. Вось. І я думаю, што ён разумее, што так кантраляваць, як ён кантраляваў раней, будзе ўсё складаней, і проста адбудзецца момант, калі ён ці гэтага не зможа зрабіць, ці штосьці з ім адбудзецца, і проста вся сістэма пасыпецца. Ну і вось тут ён закладвае гэты фундамент на будучыню. Як будзе гэта ўсё працаваць, калі, напрыклад, яго не будзе, ці яго кантроль будзе паменшаны. Вось першыя крокі гэтага мы бачым. Першае, гэта указ па павелічэнні паўнамоцтваў мясцовых старшынь выканкамаў. Гэта сапраўды, падзяліцца ўладай. Лукашенко падзяліўся ўладай з мясцовымі выканкамамі. Зразумела, што ён іх прызначае, што ён захоўвае кантроль за гэтай усей справай, але так ці інакш яны атрымоўваюць больш паўнамоцтваў, таму і больш улады. Гэта падзяліцца ўладай. Наступнае. Стварэнне камісіі па прызначэнню ўраду. Раней за гэта адказвала адміністрацыя прэзідэнта, і гэта адбывалася кулуарна. Былі камісіі такія, была адміністрацыя, яны праводзілі нарады, прыносілі, там ішла вось гэтая моцная такая праца кулуарна. Але навошта выносіць гэта на публічную прастору? Прадэманстраваць вось тое, што вось глядзіце, ёсць нейкія людзі, не толькі я, ёсць нейкія людзі, якія прапаноўваюць штосьці вырашаюць, штосьці дамаўляюцца. Гэта таксама сведчанне. Трэцяе такое, ведаеце, візантыйшчына, але так ці інакш, давайце паглядзім апошнія кадры з пула першага, дзе Лукашенко дэманстратыўна, раней такога я не памятаю, каб дэманстратыўна ён шоў і за ўсёй наменклатурай паціскаў ім рукі. Дэманстрацыя таго, што ёсць наменклатура. То есть ёсць нейкія эліты, якія атрымоўваюць вот гэты зарад бодрасці ад яго, умоўна кажучы, уладу. Запітваюцца ўладай ад гэтага Лукашэнкі. Гэта, конечно, такая канспіралагічная версія, але так ці інакш гэта таксама можа сведчыць пра тое, што сістэму паціху перабудоўваецца. І вось Качанова сёння на сустрэчы з ім яны абмяркоўваюць, ён кажа, нам трэба зрабіць так, каб улада не пачала хістацца, захаваць гэтую вертыкаль, але каб улада не пачала хістацца. То бок, а чаму яна павінна хістацца? Таму што нейкія змены будуць адбывацца. І гэта ўсё сведчыць пра нейкую змену парадыгмы. Мы яшчэ пачакаем наступнага усебеларускага народнага сходу. Мы яшчэ пачакаем бліжэйшых навінаў, бо будзе яго інаўгурацыя. Калі яна будзе адбывацца, што ён там будзе казаць? Усё гэта, ёсць такія першыя сігналы пра тое, тэарэтычна, што ён можа рыхтаваць транзіт улады, бо нават лагічна. Давайце падумаем. Трэба ж, калі ты будуеш нейкую сістэму, паглядзець, як яна будзе працаваць, калі ты сышоў. Вось у него ёсць магчымасць ісці на усебеларускі народны сход, яшчэ 5 гадоў потом паглядзець. Калі што не так, можна заўсёды вярнуцца. Дарэчы, так і назарабаў. Ён сышоў на Савбез і думаў потым вярнуцца, але там такая яго пераадолеў. Але так ці інакш, гэтыя дыктатары яны будуць захоўваць за сябе магчымасць вярнуцца і вярнуць усё як было. Вось паглядзім, як будзе далей, але так ці інакш, я такую прагназую, сапраўды мы будзем бачыць палітычныя крокі на тое, каб сістэма трохі змянялася. І асабліва ўсё гэта, канешне, вельмі цікава в міжнародным кантэксце, таму што на фоне таго, што адбываецца навокал Беларусі, таксама тое, што адбываецца ўнутры краіны, можа зайграць зусім іншымі фарбамі. Дзякуй вялікі, Арцём.
Былую працаўніцу кампаніі «Пеленг» Карыну Праташчык асудзілі на 2 гады калоніі. Яе прызналі вінаватай паводле крымінальнага артыкулу за нібыта заклікі да дзеянняў, што наносяць шкоду Беларусі. Калі менавіта затрымалі жанчыну, невядома. Паводле праваабаронцаў, апошняя ейная актыўнасць у сацыяльных сетках была больш як паўгода таму. Прыкладна тады, летась у ліпені, працаўнікі «Пеленгу» трапілі пад масавы пераслед. Пра іншыя навіны Беларусі і замежжа ў нашым аглядзе. Улады актыўна рыхтуюцца да святкавання 80-й гадавіны перамогі ў гэтак званай вялікай айчыннай вайне. Паседжанне адмысловага камітэту прайшло сёння ў Менску. Пасля сустрэчы стала вядома, як будзе арганізаваны парад на 9 траўня ў беларускай сталіцы. Паводле Міністэрства абароны ў ім возьмуць удзел больш як 24 парадныя разлікі. Плануецца пралёт паветраных караблёў. Запрасілі паўдзельнічаць у парадзе і вайскоўцаў з прыязных афіцыйнаму Менску краінаў, у тым ліку з Расіі ды Кітаю. Рада бяспекі ААН у 3-ю гадавіну паўнамаштабнага нападу Расіі на Украіну ухваліла рэзалюцыю, запрапанаваную ЗША. У тэксце няма асуджэння расійскай агрэсіі, а ёсць толькі заклік да міру. За прагаласавалі ЗША, Расія і яшчэ 8 чальцоў Рады бяспекі. 5 краінаў, у тым ліку Францыя і Вялікая Брытанія, устрымаліся. За некалькі гадзінаў да гэтага 2 рэзалюцыі наконт Украіны прыняла Генасамблея ААН. Першую прапанавала Украіна, яе падтрымалі еўрапейскія краіны. Другую зініцыявала ЗША, але краіны еўразвязу ўнеслі ў дакумент дадаткі пра тое, што вайну распачала менавіта Расія. На календары яшчэ зіма, а беларусы ўжо выпальваюць сухую траву. Пры гэтым не заўсёды даюць рады з кантролем сітуацыі. Чарговы трагічны выпадак адбыўся ў Маларыцкім раёне. Грамадзяне паведамілі ў службу 112 пра загарэнне сухой расліннасці каля вёскі Дворышча. На месцы ратаўнікі знайшлі загінулага 66гадовага пенсіянера. У Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў нагадалі, выпальваць сухую траву забаронена. Парушальнікам пагражае штраф ад 10 да 30 базавых велічыняў. Агулам з пачатку года ў Беларусі адбылося больш за 1100 пажараў. Ахвярамі іх сталіся 147 асобаў. Літва пачала дэмантаж электралініяў, што вядуць у Беларусь і Расію. Сёлета на пачатку лютага краіна разам з Латвіяй і Эстоніяй адлучылася ад агульнай сістэмы БРЭЛ. Агулам літоўскія ўлады плануюць дэмантаваць 12 міжсістэмных лініяў з Беларуссю і 3 з Расіяй. Частку абсталявання перададуць Украіне. Працы меркавана зоймуць 1,5 года, а кошт іх паводле ацэнак складзе 1 000 000 еўраў. Другі этап перамоваў наконт Украіны паміж ЗША і Расіяй меўся прайсці сёння ў Эр-Рыядзе. Пра чарговую сустрэчу ў сталіцы Саудаўскай Аравіі паведаміла нямецкае выданне Die Zeit са спасылкаю на дыпламатычныя крыніцы. У расійскім міністэрстве замежных справаў інфармацыю пра перамовы з амерыканскай дэлегацыяй 25 лютага аспрэчылі. Хаця днямі гэтую ж дату для сустрэчы анансаваў прэзідэнт ЗША Дональд Трамп. Як і падчас папярэдніх перамоваў 18 лютага, украінскі бок не будзе рэпрэзентаваны. Тым часам Кіеў атрымаў прапанову ад еўразвязу наконт рэдказямельных металаў. Пра гэта заявіў еўракамісар у пытаннях прамысловай стратэгіі Стэфан Сажурнэ. 21 з 30 найважнейшых матэрыялаў, у якіх мае патрэбу Еўропа, можа быць дадзены ў краіну ў рамках узаемавыгаднага партнёрства. Дадатковая каштоўнасць Еўропы палягае на тым, што мы ніколі не папросім пагаднення, якое не будзе ўзаемавыгадным. Аднак якія рэсурсы ва ўкраіне цікавяць еўрапейскіх чыноўнікаў, пакуль невядома. Угоду датычную рэдказямельных металаў Кіеву прапанавалі і ў Вашынгтоне. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп такім чынам плануе кампенсаваць вылучаную ў краіне дапамогу, якую палітык ацаніў на 500 мільярдаў долараў. А з намі на сувязі палітык і журналіст Сергей Навумчык, з якім, уласна, мы зараз і абмяркуем все гэтыя тэмы. Гаспадар Сергей, добрый вечар. Добрый вечар. Ну вось адразу хочацца запытаць, якія знакі беларусам варта адчытаць вось з гэтых перамоваў аб Украіне, аб яе будучыні без удзелу непасрэдна Украіны. Калі Расія размаўляе са Злучанымі Штатамі, а вось украінскія палітыкі на гэтых ўжо другім раўндзе такіх перамоваў адсутнічаюць. Ну, для беларусаў, асабліва для тых, хто знаёмы з сапраўднай гісторыяй Беларусі, тут асабліва нечага новага няма, калі прыгадаць рыскі мір. Пачатак 20-х гадоў, калі лёс Беларусі быў вырашаны без беларусаў.
і прадстаўнікі Рады Беларускай Народнай Рэспублікі нават не патрапілі вось на тую канферэнцыю, на тыя, так сказаць, саміты, як цяпер бы іх назвалі, дзе гэта абмяркоўвалася, дзе вырашалася тое, што будзе з Беларуссю паміж Масквой і паміж, скажем так, Захадам. Ситуация, конечно, не может повтораться один в один, она и зараз не повторяется, але шмат у чым яна подобная. Подобная она найперш тым, что свет зноў вярнуўся, вот до, скажем так, на 100 гадоў назад, калі подставай было не міжнароднае права, не нейкія нормы, напрацаваныя за вось дзесяцігоддзі пасля другой сусветнай вайны, а вельмі просты расклад. Хто больш моцны, хто больш заможны, той і вырашае. Вось калі вельмі так лапідарна сказаць, то яшчэ некалькі гадоў таму, скажем, вага ў міжнародным сэнсе, напрыклад, Злучаных Штатаў Амерыкі, Кітаю і такіх маленькіх краінаў, як Словения альбо Лихтенштейн, была аднолькавай. Я маю на увазе у прававым сэнсе. І тыя суверэнныя краіны, хаця, конечно, магчымасці былі абсолютно розныя. А вот зараз не. Калі ў цябе ёсць ядерная зброя, калі ты багаты, ты все вырашаеш. І можна ігнараваць нейкія там сярэднія па памерах краіны, а ўжо дробныя краіны абсолютно можна ігнараваць. Вось мы бачым, што свет імкліва просто вось на наших вачах вярнуўся у тую самую сітуацыю. Ну вось тут просто тады не магу не запытаць. Так а чаму тады Злучаным Штатам, калі палітыка па праву моцнага, не ігнараваць Расею? Реально, таму што ў параўнанні са Злучанымі Штатамі гэта паўночная Нігерыя з ядравай бомбай. То бок, якая не валодае ні тэхналогіямі. Вагневая моц там таксама вельмі сумніўная, як все ўбачылі на тэрыторыі Украіны. Тады, просто Злучаныя Штаты маглі б ім сказаць: слухайце, вы ўвогуле хто такія? То бок, альбо вы зараз выконваеце то, што мы вам скажам, альбо зараз военно-паветраныя сілы США там вам з Масквы ўтвораць вялікае возера, як вы ў сваіх міфах пра другую сусветную расказвалі. Адказ на ваше пытанне ёсць у вашым жа пытанні, палягае ён у двух словах, якія вы вымовілі: ядерная зброя. Вось калі б Расійская Федэрацыя не мела ядернай зброі, я думаю, з Пуціным, ды, напэўна, з самой Расійскай Федэрацыі як дзяржавай было б давно скончана. Это однозначно. Это просто однозначно. Расія, так, яна з цяжкасцю, скажем, можа перамагчы канвенцыйнай зброі. Мы бачым, вось за апошні год, напрыклад, па тэрыторыі Украіны, вся эта магутная армія, якая прадстаўляла, она прасунулася там недзе на десяткі кіламетраў, а недзе толькі на некалькі сотняў метраў. І, ў прынцыпе, калі так глядзець з чыста военно-тэхнічнага пункту гледжання і супастаўляць магутнасць, скажем, украінскай арміі і расійскай арміі, гэта параза для расійскай арміі, это параза. Але у яе ёсць ядерныя ракеты, якімі яна можа, іх колькасцю абсолютно дастаткова, каб там некалькі разоў просто знішчыць усё жывое на зямлі, ввогуле знішчыць зямлю, вярнуць яе ўжо не на 100 гадоў назад, а там на десяткі мільёнаў гадоў назад, калі была просто пустэча, там нейкія, не ведаю, хто там, інфузоры і туфелькі толькі жылі, ці што там нам казалі на уроках біялогіі, так? Гэта прасцейшыя так званыя. І таму Вашынгтон вымушаны з ёй лічыцца, як зрэшты вымушаны лічыцца з Паўночнай Карэі, якая таксама мае ядерную зброю. Вот гэта асноўна, это адзін момант, а другі момант, калі мы паглядзім на больш шырэй на тыя працэсы, якія зараз адбываюцца са Злучанымі Штатамі, яны канцэнтруюцца з аднаго боку на сваіх унутраных праблемах, а з другога боку сыходзіць, скажем так, будзем казаць, глобальным сэнсе, сыходзіць з Европы,
і засяроджваюцца на заходняй палове земнога шара і вступаюць у яшчэ больш моцнае супрацьстаянне з Кітаем. Фактычна яны, іх мэта, як я разумею, гэта спыніць імклівае дамінаванне Кітая вось у Лацінскай Амерыцы, у Паўночнай Амерыцы. У Европе ім таксама б хацелася гэта зрабіць, але вот пакуль на бліжэйшыя гады яны засяроджваюцца там. Вось у гэтым раскладзе, канешне, ну, яны зацікаўленыя, каб Расія не была таксама пад уплывам і не была, ну, у той ступені, у якой яна можа стаць. Яна ўсё роўна будзе сатэлітам Кітая, так ці інакш, гэта зразумела. Але вось у меншай ступені ёй была, асабліва эканамічным сатэлітам і ваенным сатэлітам, чым яна патэнцыйна можа быць. Адсюль вось гэтае заігрыванне Вашынгтона з Масквой, адсюль і ігнараванне Украіны, ну, просто для Вашынгтона Украіна не гулец. Вось зноў жа з той прычыны, пра якую я сказаў, ёсць ядзерная зброя, мы цябе паважаем. Няма ядзернай зброі, пастой тут у баку, пакуль дарослыя дзядзькі вырашаць, што з табой будзе. Вось адсюль вот з гэтай прычыны Вашынгтон не можа паслаць далёка Маскву, ён вымушаны лічыцца, вот гэта, паўтару, два фактары. Гэта наяўнасць ядзернай зброі, і другое – гэта кітайскі фактар. Наколькі верагодным у гэтым усім раскладзе выглядае вызваленне Беларусі з-пад расійскага ўплыву? Таму што мы ўжо пару разоў пачулі гэты тэзіс аб тым, што мяжа бяспекі мусіць прайсці па ўсходняй мяжы Беларусі. Ну і зноў жа, мне здаецца, у Злучаных Штатах таксама людзі глядзяць на геаграфію. Зноў жа, калі ты адкрываеш мапу, ты бачыш, што без Беларусі стабільнасць і нейкая бяспека ва ўсходняй Еўропе проста немагчымая. Выключна з-за геаграфічнага фактару. Дык вось наколькі ў гэтых перамовах можа скласціся такі расклад, што якраз такі Беларусі, ну, скажем так, дадуць магчымасць з-пад гэтага расійскага ўплыву выйсці. Ну, маўляў, зноў жа, таму што мы бачылі тыя самыя размовы Лукашэнкі з Смітам, так, калі мы бачылі аб тым, што вось бачылі тое, што вызваляюць палітвязняў, то верагодна, што такія перамовы маглі адбывацца толькі з дазволу Масквы. Інакш Лукашэнку б ніхто не даў самому там размаўляць са Злучанымі Штатамі. Там жа хапае інструментаў, каб яму недвухсэнсоўна намікнуць, што за гэта можа быць. Таму, можа быць, як бы гэты расклад ужо рэалізоўваецца? Ну, каб адказаць на ваше пытанне, тут трэба закрануць даволі шмат пластоў. Я іх вельмі так вось пунктирна назову. Тое, што вы сказалі пра мяжу Европы па ўсходняй мяжы Беларусі, я так разумею, што вы робіце адсылку да слоў Зеленскага, які абсолютно слушна, безумоўна, сказаў, але на гэты момант ён мае мінімальную вагу вось у гэтым сусветным, як это не сумна прызнаць, у гэтым сусветным раскладзе. Гэта ягонае жаданне, гэта і нашае жаданне, жаданне беларусаў. Ці гэта ёсць жаданне Амерыкі, я сумняюся, і дакладна гэта не ёсць жаданне Расіі. Значыць, гэта адзін момант. Другі момант – адрыў Беларусі ад Расіі. Так, конечно, нават сыходзячы з Европы, Вашынгтон, ну ці, скажем, менш надзяляючы увазе вот еўрапейскаму кантыненту, Вашынгтон, конечно, быў бы зацікаўлены, каб все ж таки Европа была, ну, дэмакратычнай, каб Беларусь была дэмакратычнай, каб Украіна была дэмакратычнай. Але тут два моманты. Першы момант – гэта пытанне кошту. Ці ёсць чым Амерыцы, напрыклад, калі мы гаворым пра Амерыку, увогуле будзем казаць нават пра Захад, заплаціць Расіі за тое, што яна адпусціць. Так як гэта пытанне я паставіў, ну, конечно, абсолютно абсурдна гучыць, бо натуральна няма такой платы, за якую Масква захацела б ці пагадзілася б аддаць Беларусь зону свайго ўплыву. А пагроза нейкая? А вось калі, скажем так, скажуць, што вот калі вы не аддасце, то мы вам, напрыклад, яшчэ нейкія гаечкі падкруцім. Ну, мы бачым, што так ужо не скажуць. Мы бачым, што ўжо пайшло замірэнне Вашынгтона з Масквой, даволі імклівае, і такога гаварыцца не будзе. Я думаю, як это не сумна прызнаць, я просто вымушаны гэта зараз артыкуляваць, таму што так сітуацыя складаецца. Я вельмі б не хацеў бы, я думаю, як і все патрыёты Беларусі, не хацелі б, каб так адбылося,
але мы мусім прызнаць, што Захад і Еўрапейскі звяз і Злучаныя Штаты Амерыкі па факце, і гэта не толькі звязана з падзеямі апошніх тыдняў, а гэта цягнецца далёка-далёка ўглыб, так сказаць, дзесяцігоддзяў, яны фактычна аддалі Беларусь пад зону ўплыву Расіі. Яны не хацелі б, каб Беларусь, скажем, была там некім там 89-м ці 90-м суб'ектам Расійскай Федэрацыі і цалкам знікла як незалежная дзяржава. Не, я думаю, гэта не хацелі б ні Злучаныя Штаты Амерыкі, ні Еўропа, але яны не будуць плаціць цэну, сур'ёзную цэну за тое, каб Беларусь цалкам выйшла з арбіты Расіі, ну, хаця б на ўзровень, на добры ўзровень, в прынцыпе, яны члены НАТО, скажем, Літвы, Латвіі ці Эстоніі, ці, напрыклад, Украіны. Бо тым больш за апошнія вось гэтыя 5 гадоў амаль, што фактычна Беларусь, будзем казаць, захопленая Расіяй. Яна захопленая палітычна, яна захопленая ў ваенна-тэхналагічным сэнсе, яна захопленая ў сэнсе эканомікі, безумоўна, яна захоплена ў інфармацыйным сэнсе, і на гэты момант яна уяўляе сабой, ну, крыху нешта большае, чым, скажем, БССР абразца якога-небудзь 79-го года, калі Беларусь, напрыклад, была членам Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Расійская Федэрацыя, РСФСР тагачасная, не была. А вось Беларусь, якую Украіна была, але, конечно, все ў свеце разумелі, што пра нейкую самастойнасць, сапраўдную незалежнасць БССР ад Кремля гаварыць не даводзіцца. Дзякуй, вялікі гаспадар Сергей. Мы сапраўды будзем спадзявацца на лепшае, асабліва ведаючы тое, што, вот, як мы ўжо сёння узгадвалі, што ў міжнароднай палітыцы меркаванне Лукашэнкі кагосьці цікавіць у апошнюю чаргу. А цяпер прапаную зірнуць, што цікавага падрыхтавалі мае калегі з сацыяльных сетак Белсату, на якія таксама заклікаю вас падпісацца, калі для вас гэта, канешне, бяспечна. Так вы зможаце атрымліваць найсвяжэйшыя навіны ды цікавую аналітыку. QR-код для тэлеграма Белсату, дарэчы, на вашых экранах. А вашай увазе проста зараз праграма онлайн. На Гомельшчыне лось праваліўся пад лёд. На дапамогу яму прыйшлі ратавальнікі. Яны распілавалі лёд бензапілой і дапамаглі жывёліне падплыць да берагу. Лось выбраўся. На шчасце, ветэрынарная дапамога яму не спатрэбілася. Унікальным відэа, як ратавалі жывёліну, падзяліліся нашыя калегі з аддзелу СММ у тэлеграм-канале Белсату. Вашай увазе. Менскае мора папулярнае не толькі ўлетку, але і ўзімку. З надыходам устойлівых маразоў беларусы ўсё часцей выбіраюцца на замерзлае вадасховішча. Нехта ловіць рыбу ў намёце, хтось гуляе з дзецьмі ды хатнімі гадаванцамі, а хтось проста прыязджае пакоўзацца на каньках. Сацыяльныя сеткі поўняцца здымкамі і відэа, дзе менчукі цешацца марозным надвор'ем на фоне бескрайнага лёду. YouTube Белсату не стаў выключэннем. Прыемнага прагляду. На аукцыёне AU.BY выставілі манету з серыі «Спорт» наміналам 20 рублёў, выпушчаны ў 2012 годзе. Калекцыйную срэбную манету вагою 33,63 грама і дыяметрам 39 мм адчаканілі ў Варшаве, але рэальны яе кошт значна вышэйшы. Нашыя калегі з аддзелу СММ зацікавіліся гэтай тэмай і даведаліся. Асаблівасць манеты ў тым, што ў 2020 годзе яе пакрылі рэдкім металам – танталам. Яе наклад усяго 99 штук. Лот выставіла Белнумізматыка. Стартавы кошт 15 000 беларускіх рублёў. Аукцыён завершыцца 21 сакавіка.
І ў канцы рубрыкі онлайн крыху пазітыву. Вы калі-небудзь бачылі папугая, які дапамагае граць на бубнах? Ды не проста, а з дасканалым пачуццём рытму. Нашыя калегі, якія вядуць інстаграм Белсату, знайшлі на прасторах інтэрнэту такую птушку. Дзелімся з вамі гэтым відэа. На сёння ў мяне ўсё. З вами быў Зміцер Міцкевіч. Будьце здаровыя і заставайцеся з Белсатам.